шчасце трата сябе на твор сваіх рук, што будзе жыць і пасля тваёй смерці. Антуан де Сент-Экзюпери. Шчасце – магчымасць дакрануцца да бессмяротнага. Шлях у бессмяротнасць пачынаецца з сучаснасці. І кожны мастацкі твор на гэтым шляху чакае шэраг выпрабаванняў. Яшчэ адзін мост перакінуты паміж Беларусію і Францыі. Дзякуючы ініцыятыве беларускага пасольства ў Францыі і намаганням нестамімага служкі беларускага мастацтва Паўла Латушкі, шасцёра выдатных беларускіх майстроў прадставілі свае творы на восеньскім салоне на Елісейскіх палях у Парыжы. Імёны Паліны Амельянович, Владзіміра Грамовіча, Ганны Дзідзішкі, Васіля Пешкуна, Анастасіі Хобатавай і Алены Вантрыён у гістарычным летапісу сёння былі пастаўлены каля імёнаў знакамітых удзельнікаў салона мінулага – Мадзільяні, Матіса, Рэнуара, Сезана і Шагала. У статуце восеньскага салона ў Парыжы гаворыцца пра мастацкае сяброўства. Мы лічым, што гэта сяброўства паміж нашымі краінамі. Культурнае супрацоўніцтва Беларусі і Францыі не абмяжоўваецца адзінай выставай. Наступны крок – прыезд французскіх мастакоў у Мінск. А ў планах беларускага пасольства яшчэ шмат акцый па знакамленні заходняга гледача з беларускай выяўленчай школай і выдатнымі майстрамі сучаснасці. І не толькі гэта. Першыя беларускія музычныя сезоны ў Францыі віталі ў культурнай сталіцы Еўропы таленавітую моладзь. Навучэнцы Рэспубліканскай музычнай гімназіі каледжа пры Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі 15-гадовы Владзіслаў Кандогі і 12-гадовы Кірыл Атрошэнка выступілі для французскай публікі. Вельмі важна, што сёння ў Парыжы мы прадставілі маладых таленавітых беларускіх музыкантаў, якія на высокім узроўні прадставілі музычную школу, беларускую музычную школу. І гэта падкрэслілі авацыі і аплодысменты французскай публікі. Вельмі важна, што гэта мы ствараем добры імідж як культуры Беларусі, так і нашай краіне. Таленавітых беларускіх выканаўцаў сустракалі мэрыя 7-й акругі Парыжа, пасольства Беларусі ў Францыі, а таксама рэгіянальная кансерваторыя французскай сталіцы. Арганізаваць выступленні Уладзіслава Хандогі і Кірыла Атрошэнкі дапамагалі пасольства Беларусі ў Францыі на чале з Паўлам Латушкам і франка-беларуская асацыяцыя «Жыццё ў музыцы», якую ўзначальвае ўраджэнец Беларусі Георгій Сасноўскі. Садзеянне таксама аказала мэрыя сталіцы Францыі. Выдатнае выкананне маладымі музыкамі твораў Пракоф'ева, Рахманінава, Гендаля, Мендельсона і іншых сусветных кампазітараў абудзіла шчырае захапленне слухачоў. Выканаўцаў некалькі разоў выклікалі на біс і віталі гучнымі аплодысментамі. Шукайце рысы вечнага ў момантальным, здзіўляйцеся, напаўняйце прыгажосцю, станавіцеся мудрэйшымі, жывіце культурным жыццём.